Гістарычныя лёсы беларускага і украінскага народаў цесна пераплеценыя. Нашыя нацыі звязваюць векавыя традыцыі, памяць пра агульныя перамогі і цяжкія выпрабаванні. Гасцінная Беларусь заўсёды адкрытая для кожнага украінца, які прыходзіць з добрымі намерамі. Спадар Александр, навошта яму ўвогуле спатрэбілася віншаваць Украіну, улічваючы кантэкст, улічваючы тое, што супраць Украіны ён дзейнічае ў звязцы з Крамлём, ці ён сапраўды ў нейкай ступені спадзяецца на пасярэдніцтва ў рэгуляванні гэтага будучага міру, як ужо ведаем, Лукашенка міратворац, ці ён не губляе надзей? Ну так, па-першае, гэта ў пэўнай ступені такі зварот прапагандысцкі. Заўважце, што калі Ціханаўская звярнулася і канкрэтна да прэзідэнта Зеленскага і да народу, то Лукашенко падкрэслена, гэта заўжды у выпадках так званых недружалюбных краінаў ён звяртаецца да народу. Гэта, ведаеце, яшчэ такі савецкі ідэалагічны стэрэатып, што ёсць антынародны ўрад і ёсць просты народ, які стогне там пад ярмом і гэтак далей. Насамрэч, гэта апісанне таго, што ў Беларусі адбываецца. Але тут не толькі гэта прапагандысцкая рыторыка. І, дарэчы, заўважце, у Ціханаўскай зварот ён акцэнтаваны на сённяшнім дне, на добраахвотніках, якія ваююць. Яна згадвае пра рэйкавых партызанаў, пра тыя, хто сядзіць за падтрымку Украіны ў беларускіх турмах і гэтак далей. А Лукашенку няма чаго казаць. І таму ён пра векавыя традыцыі, ён жа любіць успамінаць, што і карані ягоныя аднекуль з-пад Чарнігава, але пры гэтым, па вялікім рахунку, канешне, сорам і ганьба тое, што рэжым Лукашэнкі робіць сёння. Таму ён, так бы мовіць, сарамліва гэта замятае пад дыван. Ну і ёсць прагматычны чыннік у гэтых зваротах таксама, таму што вы маеце рацыю, ён трымае ў галаве магчымасць неяк уплішчыцца, па-першае, ў гэты мірны працэс, і, па-другое, паўдзельнічаць у пасляваеннай адбудове краіны. Таму што ён не выпадкова ў гэту Трампаву раду міру ў прыватнасці пабег Лукашенка, таму што яна мае на ўвазе потым займацца і вось гэтымі праблемамі аднаўлення Украіны, а там шмат будзе працы, і Лукашенко спадзяецца праслізнуць такім чынам, бо раней да гэтай шырокамаштабнай вайны вельмі выгадны вялікі гандаль быў у Беларусі з Украінай, і ён спадзяецца, што вось нейкім чынам яны забудуць, яны даруюць украінцы, і зноў пяройдзе супраца на прагматычныя рэйкі. У яго сёння быў губернатар Архангельской области России. К счастью и несчастью, наши возможности в последнее время возросли в направлении России. Нам сегодня приходится вместе с вами быть на фронте, никуда от этого не деться. Поэтому значение Беларуси в связи с теми событиями, которые происходят вокруг нас, возрастают. Мы знаем свою роль, которую надо сыграть нам в этом мире, и это во многом будет зависеть, успешность этой роли будет зависеть от того, каковы будут отношения у нас с Российской Федерацией. Пока все идет нормально, нам удается здесь и предупреждать, и сдерживать потенциальных наших противников, скажем так, не врагов, пока противников. Они понимают, что мы не спим здесь, а если и спим, то видим то, что мы должны видеть. Спадар Александр, Лукашенко стрымлівае праціўнікаў і амаль што ворагаў вось гэтымі віншаваннямі з Днём Незалежнасці, ці як вось гэтую тыраду Лукашэнкі ацэньваць? Ён хоча прадаць расейцам, што я тут загуліваю для того, каб не кінуліся, ці што? Ну, ведаеце, гэта ягоны стыль, ягоная дыпламатыя казаць кожнай аўдыторыі, кожнаму суразмоўцу тое, што яму лье бальзам на душу. Вось мы бачым, што з украінцамі ён пра мір, вось я які добры, хоць да раны мяне прыкладай, любіце мяне, рабіце міратворцам і гэтак далей. Векавыя традыцыі, там усё такое, карані з-пад Чарнігава. А што тычыцца вось гэтага сустрэчы з гэтым губернатарам і ўвогуле з расійскімі нейкімі
прадстаўнікамі, то тут бачыце, я заўважыў, што лексіка якая: мы на вайне, маўляў, я з вами ў адным акопе. То бок тут уже ён падкрэслівае, што ён менавіта хаўруснік Расіі. Ну і зноў жа, акрамя рыторыкі, акрамя таго, каб спадабацца рускім, тут ёсць і прагматычны момант, таму што сапраўды на вайне вось Лукашенко і рэжым пачалі добра зарабляць, пастаўляючы ў Расію розныя вырабы там і кампаненты для вайсковай тэхнікі, для таго, каб забіваць украінцаў, і ён дзейнічае тут паводле прынцыпу грошы не пахнуць. Бачыце, украінцам міралюбівыя словы, а рускім пра тое, што я магу вам яшчэ болей, ну я сваімі словамі пераказваю сутнасць, яшчэ болей прылад для забойства магу паставіць тых жа Ну і- украінцаў.